У паведамленнях сцвярджаецца, што за акцыямі стаяць нібыта экстрэмісцкія структуры. Іх мэта – стварэнне негатыўнага іміджу Беларусі і ціск на краіну. Адрэагавала таксама і Міністэрства замежных справаў Беларусі. Яны выклікалі часовага паверанага ў справах Польшчы і ўручылі ноту ў сувязі з, цытата, «запланаваным правядзеннем у Варшаве дэструктыўнага мерапрыемства». Гэта, на думку ўладаў, шкодзіць беларуска-польскім адносінам. Тым часам, паводле следчага камітэту, ім удалося ідэнтыфікаваць больш за 200 беларусаў, якія сёлета ўдзельнічалі ў акцыях пратэсту за мяжой 25 сакавіка. У дзень волі. Паводле сілавікоў, супраць гэтых людзей ужо распачатыя дзеянні. Пачаліся ператрусы і арышты іхнай маёмасці. У нашай студыі ўжо з'явіўся Олег Кулеша, гэта Беларуская асацыяцыя палітвязняў да волі, адзін з суарганізатараў варшаўскай акцыі. Спадар Олег, вітаем вас, добры вечар. Дзякуй, што знайшлі час, каб завітаць да нас. Ну, вось гэтыя пагрозы яны былі і раней для беларусаў, якія ў замежжы хочуць неяк адзначыць вось нейкія важныя для беларусаў даты. У дадзеным выпадку, ці варта да іх неяк, ну, сапраўды ставіцца сур'ёзна, насцярожана. Як бы вы ацанілі вось тое, што следчы камітэт агучыў? Я б сур'ёзна да гэта не ставіўся. Адразу могу сказаць. Ну так, падчас правядзення Дня волі на ўсіх, хто менавіта рабіў гэты дзень волі, быў вельмі моцны ціск, але мы яго здолелі і гэтак далей, але глядзіце, пасля Дня волі галоўны пракурор стаяў з точкаю папер, вынікаў не было ніякіх і няма. Зараз яны напісалі 207 чалавек, але гэта па ўсяму сусвету, то бок... Гэта маецца на ўвазе крымінальная справа ў адносінах да тых, хто удзельнічаў у акцыі прымеркаваных да Дня волі 25 сакавіка. Так, я разумею, але там у яго дакладна вось у гэтых сацыяльных сетках прапагандысцкіх каналаў сказана, што да тых, хто непасрэдна распрацоўваў гэтыя ўсе шэсці і гэтак далей. А да саміх удзельнікаў мы пакуль што, ну, некаторыя выпадкі ведаем, але гэта вельмі актыўныя людзі ўвогуле ў жыцці. Яны прыходзяць не толькі на вялізныя шэсці. Але аб чым нам гэта гаворыць? Гэта гаворыць аб тым, што, як я казаў і заўжды, самы моцны кулак, які мы у нас маем, гэта першая мова, а другі – вялізныя шэсці і вялізныя акцыі. Гэта вельмі істотна для барацьбы з рэжымам. Але былі, падаецца, прэцэдэнты, калі прыходзілі да тых, хто выходзіў на маршы з ператрусамі, ці, прынамсі, прыходзілі там да бацькоў у зарэгістраваных... Вы ведаеце, я нават не здзіўлюсь, калі яны зробяць паказальныя відэа, што вось такія ператрусы ідуць і гэтак далей. Так, я яшчэ раз кажу, да ўсіх, хто рабіў шэсце на Дзень волі, быў вельмі моцны ціск, былі ператрусы і... пагрозы арыштам даволі складана было, но гэта непасрэдна да тых, хто распрацоўваў і праводзіў само мерапрыемства. Да простага удзельніка выпадкаў мы маем мала такіх. Ну, канешне, мажліва, людзі не кажуць, но я лічу, што немагчыма проста-напроста зрабіць столькі тысяч ператрусаў, таму што прыйшло на Дзень волі колькі тысяч людзей. Ці паўплываюць гэтае запужванне на масавасць 6-9, на вашу думку? Мажліва, і паўплываюць, а я, напрыклад, лічу, што антырэклама дае свой плён, і суадносна трэба чакаць, што на 9 жніўня прыйдзе шмат людзей, больш, чым хацела прыйсці, таму што да людзей відавочна станае зразумела тое, што адзін з шляхоў павяртання дадому гэта праз вялізныя шэсці. І паглядзіце, насколькі цудоўная рэакцыя польскага боку наконт гэтага. То бок нас падтрымліваюць, гэта самае галоўнае. Я маю на ўвазе маральна падтрымліваюць беларусаў усіх у замежжы цалкам. Пры гэтым польскага часовага паверанага у справах Польшы, які працуе ў Беларусі, беларуская МЗС выклікала, каб уручыць ноту. Вось чаму іх так трыгерыць нават МЗС гэтым? Гэта нейкі новы ўзровень, так, на які выходзіць рэжым. Я стаяў на такіх поглядах заўжды. І, прабачце, гэта не толькі мае погляды, гэта вынікі гістарычныя ўсёй гісторыі і не толькі нашай краіны. Самае моцнае, што можа зрабіць людзі, гэта толькі калі возьмуцца гурмою і будуць рабіць вялізныя акцыі. Дастаткова нам паглядзець, як вялізныя акцыі влияюць на палітыку ў самой Польшы.
якія праходзілі. Але беларускія акцыі паступова змяншаецца колькасць удзельнікаў з кожным месяцам ад мерапрыемства да мерапрыемства. Цалкам з вами згодны, гэта слушная заўвага, і з гэтым трэба весці таксама, скажем так, не барацьбу, а працу. Уся справа тым, што некаторыя людзі лічаць, што гэта все бессэнсоўна. Вось вынік бессэнсоўнасці сам рэжым і пацвердзіў, што, аказваецца, гэта рэжым палохае больш за ўсё. У нас ёсць яшчэ меркаванне прэсавай сакратаркі Святланы Ціханаўскай, Ганны Красулінай адносна таго, як рэжым адрэагаваў вось на планаваныя акцыі ў Варшаве. Давайте паслухаем і вернемся да нашай размовы ў студыі. Цяперашні Мінск сістэмна падмяняе інтарэсы грамадзян Рэспублікі Беларусь і Рэспублікі Беларусь на інтарэсы дыктатара Лукашэнкі. Таму тое, што цяпер гэтыя сілавікі кажуць пра гэтую шкоду, то так, ёсць гэтая шкода, але гэта шкода рэжыму Лукашэнкі, таму што сапраўды канферэнцыя Новай Беларусі і марш, яны набліжаюць нашу перамогу і шкодзяць рэжыму Лукашэнкі. Канферэнцыя Новая Беларусь нервуе Лукашэнку, так і было задумана. Лукашенко нервуецца, таму што ён вельмі добра ведае, што ён падмяніў вынікі волез'яўлення беларусаў у 2020, што ён украл выбары ў беларусаў, скраў выбары ў беларусаў і што ён скраў краіну ў беларусаў. Таму ён нервуецца, таму што ён разумее, што ён вор. Вось такое меркаванне, ведаеце, ўсё роўна. Мне падаецца, што некаторыя будуць апасацца, што прыйдуць да бацькоў, асабліва калі на дзяржаўных нейкіх працах працуюць, будуць неяк маніпуляваць і запужваць сваякоў у Беларусі. Што б вы параілі тым, хто баіцца? Як выйсці на пратэст, каб гэта было бяспечна, або паўдзельнічаць у канферэнцыі? Усё вельмі проста. Успомніце 20-й год, пяцігоддзе 20-го года. Успомніце проста, як адбывалася ўсё ў 20-м годзе. Ну, я гэта праходзіў, да все адно і тое ж все будзе нават і праз 5 год у данай сітуацыі. Апранаем масачкі, апранаем акуляры, хтосьці зусім, хто палохаецца, апраніце шапельчаткі на рукі. Вы ж, безумоўна, ведаеце, што польскі бок мусіць да адзіных беларусаў ставіцца годна на конт таго, што на маршах людзі ідуць у масках. І людзі ідуць, закрываючы свой твар, таму што польскі бок гэта все разумее. І да нас няма прэтэнзіяў ад польскага боку, да нас няма прэтэнзій наконт гэтага. Таксама на гэтай акцыі прыйдуць нейкія людзі, якія будуць прадстаўляцца журналістамі і будуць здымаць гэта дзеля таго, каб гэтыя відэаматэрыялы былі выкарыстаны ўжо альбо сілавікамі, альбо прапагандай. Вось як у вас, як у саарганізатара акцыі, ёсць нейкі план па адносна стратэгіі бяспекі? Вось тут я з вами цалкам пагаджуся. Тое, што пра умовы асабістай бяспекі трэба будзе абавязкова паклапаціцца вось у гэтым, менавіта ў гэтым кантэксце. Чаму? Кожны афіцыйны журналіст мае пасведчанне. Кожны афіцыйны журналіст пакажа пасведчанне, якое зарэгістравана, якое мае свае адметнасці, і яго падрабіць даволі такі складана. Вось. І кожны журналіст, які прыходзіць, афіцыйны журналіст, які тут знаходзіцца, ён не ходзіць адзін. Гэта першае, на што трэба звярнуць увагу. Што журналіст, калі ходзіць, ён як ходзіць альбо з аператарам, альбо яшчэ з кімсьці, той, хто здымае. Здымаце на тэлефон, гэта ўжо з'яўляецца, я б для сябе так спытаўся адразу, а што гэта тут адбываецца. Калі фатографа няма, то можна насторажыцца, але часамі я думаю, што людзі, якія могуць супрацоўнічаць з беларускімі спецслужбамі, таксама могуць хадзіць не так. Былі такія выпадкі. І хадзіць разам. Тут я таксама могу падказаць. Вельмі шкада, што прыходзіцца выкарыстоўваць менавіта такі сказ і такія словы, але трэба назіраць на людзей усходняга паходжання.
Людзі, якія папрыязджалі сюды, напрыклад, з Бангладеш, з Узбекістана, яшчэ адкульсьці. Яны жывуць тут вельмі шкодна, яны пагаджаюцца, яны не ведаюць нашай сітуацыі, яны пагаджаюцца на супрацу з рэжымам. Гэта дакладна зразумела, таму што маю... У вас ёсць нейкія такія, ну, сведчанні, досвід, доказы? канешне. На акцыях Варшавы мы ўжо даўно зразумелі, бралі кагосьці больш... за руку, лавілі? За руку не зловіш тут, прабачце, дэмакратычнае грамадства. Але мы дакладна ведаем, і таксама паліцыя падказвала, што такія варыяцыі могуць быць менавіта гэтае насельніцтва альбо гэтыя грамадзяны, яны больш пагаджаюцца, таму што польскі бок, ён в асноўным валодае сітуацыяй, украінцы, тут все зразумела, рускія таксама валодаюць тыя, што тут знаходзяцца, ну а беларусам бываюць выпадкі розныя, канешне. Но на гэта я бы звярнуў увагу. Спадар Олег, я яшчэ б хацеў бы закрануць тэму канферэнцыі «Новай Беларусі». Які сэнс яе праводзіць ужо які 5-й раз, так, кожны год яна праводзіцца? Ну, ўсё пасядзелі, абмеркавалі, і што на гэтым? Як бы... Я буду удзельнічаць 3-й раз у гэтай канферэнцыі. Я скажу, што кожная канферэнцыя для мяне мела плён. Пачнем з гэта. Канферэнцыя гэта не толькі прыгожыя выступы альбо непрыгожыя выступы, гэта не толькі задаваць пытанні альбо не задаваць пытанні, абмеркаванне пытанняў. Гэта яшчэ і наладжванне стасункаў. Гэта вельмі важна. Гэта спосаб распавесці пра сваю ініцыятыву. Што ты хочаш зрабіць, пранесці нейкія свае праекты, каб вы пра гэта пачулі. Для мяне, напрыклад, пасля апошняй канферэнцыі, якая была ў Вільні, вельмі каштоўныя стасункі для нашай арганізацыі былі знойдзены. І гэта... І, дарэчы, на той ж самай канферэнцыі нас тады вельмі прыгожа штурхнулі з міжнароднага гуманітарнага фонда і нас, і партызанку, сказаўшы, што мы тут будзем жыць і шведскую сям'ёю без вас. То бок плён ёсць. Я падыходжу крышкі з іншым разуменнем. Плён – гэта вынік. Вынік можа быць станоўчы, можа быць не станоўчы, але ён все роўна ёсць вынік. То бок, калі мы нават павучымся на канферэнцыях, выпраўляць свае хібы, гэта ўжо таксама будзе плён для будучай нашай Беларусі, дзе людзі ўжо будуць мець досвед, як трэба зрабіць так, каб было лепей. Я, напрыклад, лічу, што зараз сама час вучыцца. Калі мы павернемся дадому, я ўпэўнены, што мы павернемся дадому, час будзе паўстанаўліваць і краіну, она будзе разруйнавана вшэнт, у нас не будзе ні войскаў, ні паліцыі, якую трэба будзе зрабіць, няма судоў, няма канстытуцыі, гэта ўсё трэба будзе рабіць. І ў гэты час пачынаць павучацца, ну, у нас грошай не хопіць. І які план на 9-го, на самое 6, хто будзе выступаць, магчыма? Калі можна, спадар Олег, коротко, не так шмат часу, на жаль, застаецца. Я вельмі караценька, таму што 9-го ўвогуле вельмі такі цікавы дзень. Ну, па-першае, напрыклад, я лічу, што на Нарадовым не дарма такі вялізны канцэрт менавіта 9-го. Выбачайце, я маю права на гэта. Сам так лічыце. Вы маеце на ўвазе... Каб адцягнуць увагу ад 6. Вось. 9 числа збіраемся каля помніка Пілсудскага. Вось. І 6 будзе ўпершыню ісці наадварот. Мы будзем ісці на пляц Тры крыжы. Вось. Першыню мы будзем выкарыстоўваць і перадвижную сцэну з гукам. Гэта палепшыць проста 6. На пляцы Трох крыжоў, безумоўна, падчас всего будуць выступы. Але асноўныя выступы будуць на пляцы Тры крыжы, і ўвечары у беларускім доме будзе дваравы канцэрцік. Гэта такі напамін з 20-го года. 20-го года. Мы будзем весці спецыяльны адмысловы эфір у гэты дзень. Дзякуй вам, спадар Олег, што распавялі ўласна. Ну, а мы будзем дранікі там гатаваць. Олег Кулеш, Асацыяцыя палітвязняў даволі, таксама адзін з суарганізатараў варшаўскай акцыі.